Чарговы факты браканьерства зафіксаваны на Гродзеншыне. Як устаноўлена інспектарамі аховы расліннага і жывёльнага свету, незаконная лоўля рыбы ажыццяўлялася ў Навагрудскім раёне і непасрэдна ў абласным цэнтры. На затоке линии Мандревни Купец Новогрузского района сотрудниками Новогрузской межрайонной инспекции был задержан местный житель, который осуществлял добычу рыбы сетями. В ходе разбирательства было установлено, что в ноябре прошлого года уже данный гражданин за аналогичное правонарушение уже привлекался. Так как уголовным кодексом предусмотрена уголовная ответственность за незаконную добычу рыбы, совершенную повторно в течение года за наложение взыскания за такое нарушение, на место происшествия была вызвана следственная оперативная группа. Изъята сеть, решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Яшчэ адзін факт браканьерства быў зарэгістраваны ў Гродні. На рацэ Нёман мужчына займаўся лоўляй мароны. Гэты від рыбы занесены ў чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь і яе здабыванне з'яўляецца незаконным. Пасля затрымання з дзвюма асобінамі чырвонакніжніка грамадзянін патлумачыў, што валодаў дадзенай інфармацыяй і тым не менш пайшоў на проціпраўныя дзеянні. Калі віна парушальніка будзе даказана ў поўнай меры, яму пагражае крымінальная адказнасць. Санкцыя адпаведнага артыкула кодэкса прадугледжвае да 3 год пазбаўлення волі.